купляюць адзенне замежных брэндаў і не хочуць насіць вопратку беларускай вытворчасці, абураецца моладзю Лукашэнка. Маўляў, такіх дарагіх рэчаў няма нават у яго. А што ж насамрэч? Што носіць Лукашэнка і ў што апранае свайго малодшага сына? Разбіралася Кацярына Гардзеева. Апранацца больш сціпла і ў айчынныя рэчы. Лукашэнка апелюе да моладзі. Адзецца ўся маладзёж наша хоча. Ух, как! Я прэзідэнт так не адзіваюся, як некаторы абычныя маладыя людзі. Называюць эцімі імпартныя брэнды і прочыя. Я такіх не слышал. А если и слышал, так только за имя там бешеные деньги платят. Но наши нормально уже шьют. Нет, надо так. Малодший ж сын Лукашэнкі, які вучыцца ў ВНУ, акурат не грэбае заходнімі брэндамі. Гэтак на адзін з хакейных матчаў ён прыйшоў у футболцы ад Stone Island за 180 еўраў. Каб купіць такую студэнту-выдатніку, прыйшлося б адкласці 3-месячныя стыпендыі. Выдатнік на біяфаку БДУ атрымлівае 208 рублёў на месяц. Гэтыя звесткі ёсць у адкрытым доступе. І гэта не адзіная брэндавая рэч у гардэробе юнака. Ён носіць майкі ад Under Armour і Марка Пола. Тышоткі каштуюць 50 еўраў кожная. Сам Лукашэнка, які нібыта не носіць фірмовага, мае ў сваім гардэробе адзенне класу люкс. Нядаўна ён наведаў Узбекістан у французскім бомберы. Фатаграфіі, дзе ён адзет в бомбер кампаніі звестнай французскага брэнда Зілі, который производит как раз люксовую мужскую одежду. Примерно такой бомбер в московском ЦУМе будет стоить около 5000 евро. На лыжах Лукашэнка так само ездить у экипировки замежной вытворчасти. Это костюм бренда Desons. Это технологичный японский бренд, который как раз специализируется на производстве горнолыжной одежды, именно сегмента люкс и спортивного люкса. И цена такого комплекта полного будет стоить около 3700 евро. Деловые костюмы Лукашэнкі шиють з італьянських тканинов у чиновницьким ательє Line A. Свои гарнітури ён дополняє швейцарскими годинниками от Patek Philippe. Каб набыть такі, треба заплатить каля 17 тисяч євро. І навіть абутак айчыны вытворчасці диктатор замінив на італьянські. Ягоныя кроссовки – адзнакамітай італьянской марки Андерсон Барака. Пара з падэшавай вайбрам, што зніжае стомленасць ног, каштую каля 390 еўраў. Кацярына Гардзеева, Белсат.